Сердца Христова, милость горяча, да Тебе мольбы наши несем. Хоть мы и вельми грешны, однако же честь найглибейшу Тебе даем. Не выпускай же Ты з ласки нас, да будь ратунком у кожний час. Серця Христова, надія наша, будь милосердним до грешних нас. Не выпускай же Ты з ласки нас, да будь ратунком у кожний час. Серце Христова, надія наша, будь милосердним до грешних нас. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Задуми серця ягонага з пакалення ў пакаленне, каб уратаваць ад смерці душы і жывіць іх у час голаду. Гэтымі словамі антыфоны наваход, дарагія браты і сёстры, распачынаем святую імшу, перажываючы першую пятніцу месяца, калі ў асаблівы спосаб перапрашаем на свяцейшае сэрца Езуса за прычыненыя чалавецтвам грахі. Прыступаем да сакраменту споведзі, паяднання, каб прымірыцца з Богам, каб папрасіць у яго прабачэння і з чыстым сэрцам прыняць найсвяцейшае цела Пана Езуса да свайго сэрца, каб Богам жыць у штодзённым жыцці. Падчас гэтай святой імшы малюся за нашых блізкіх, памерлых, імёны і прозвішчы, якія былі прачытаныя падчас набажэнства выпамінковага, таксама за памерлых, якіх носім у нашым сэрцы, за якіх молімся падчас сёлетніх выпамінак. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі і недасканаласці. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна. Моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, моліться за мяне да Пана Бога наша. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Пане наш Боже, дари нас усімі цнотами серця Твоего Сына и запали Ягонай любов'ю, каб мы стали подобными да Яго и атрымали удел у вечным откупленні праз Пана нашего Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе и владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен.
Читання послання святого апостола Павла до римлянам. «Я сам упевнений у вас, браты, что и вы, полные добрыни, наполненные усялякими ведами, и можете наставлять один одного. Але у певної ступені я і писав вам трохи смілей, ніби нагадуючи вам про даденую мне от Бога ласку, дякуючи якой я могу быть слугою Христа для язычников и выконывать святую службу обвящения Евангелия Божьего, каб гэтае прынашэнне язычников, освяченное Духом Святым, было принятое. Тому я могу похвалиться у Христе Езусе тым, что належить Богу, бо не адважыўся сказаць нешта, чаго Христос праз мяне не учыніў, для паслухмянасці язычнікаў веры, словам і ўчынкам, сілою знакаў і цудаў, сілою Духа Божага. Так что Евангелие Христа поширено мною от Иерусалима и до околиц Иллирии. Тому я старался обвящать Евангелие не там, где уже было ведомо имя Христа, каб не будовать на чужим подмурку, але як написано, кому не обвящалося про яго, убачать. И тыя, хто не чуў, зразумеюць. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан объявил народам збавление свое. Пан объявил народам збавление свое. Спевайте Пану новую песню, бо ён учинив цуды. Яму допомогла Яго правица и Яго святое плячо. Пан объявил народам збавление свое. Показал Пан свое збавление, перед вачима народа объявил свою справедливость, успомнил про свою верность и милосердность для дому Израиля. Пан объявил народам збавление свое. Убачили все межи земли збавление Бога нашего. Ускликай Пану вся земля, радуйтесь, спевайте, играйте. Пан объявил народам збавление свое. Сапраўды любовь Божая досконалая. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Тебе, Пане. У той час казаў Езус сваім вучням: один багаты чалавек меў эканома, на якога данеслі яму, што растрачвае маёмасць яго. І паклікаўшы яго, сказаў яму: што гэта я чую пра цябе? Зрабі справаздачу з кіравання свайго, бо ўжо не можаш быць эканомам. Тады эканом сказаў сам сабе: што мне рабіць, бо гаспадар мой адбірае ў мяне кіраўніцтва домам?
Капаць не маю сілаў, жабраваць саромеюся, ведаю, што зрабіць, каб людзі прынялі мяне ў дамы свае, калі адхілены буду ад кіраўніцтва домам. І паклікаўшы кожнага паасобку даўжнікоў свайго гаспадара, сказаў першаму: «Колькі ты павінен гаспадару майму?» Той сказаў: 100 кадзяў алею. І сказаў яму: «Вазьмі сваю распіску, сядай хутчэй і напішы 50. Потым другому сказаў: «А ты колькі павінен?» Той сказаў: 100 корб пшаніцы. І сказаў яму: «Вазьмі сваю распіску і напішы 80. І пахваліў гаспадар несправядлівага эканома, што ён разумна учыніў, бо сыны гэтага веку мудрэйшыя за сыноў святла у адносінах да свайго пакалення». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Просім усемагутнага Бога, нашага Стварыцеля, каб ласкава глянуў на патрэбы нашыя і ўсяго свету. Молімся за папу Льва XIV, каб Бог заховаў яго ў здароўі і бяспецы. Цябе просім. Молімся за нашу краіну, каб Бог аберагаў яе ад няшчасця. Цябе просім. Молімся за злачынцаў, каб яны усвядомілі сваю віну і перажылі сапраўднае навяртанне. Цябе просім. Молімся у інтэнцыі сястры Александры, якая сёння святкуе свой дзень нараджэння, патрэбныя дары і ласкі, моцнае здароўе, дарах Духа Святога і ўсіх неабходных дарах і ласках у жыцці для яе. Цябе просім. Молімся за памерлых, якія імёны і прозвішчы пачулі перад святой імшой, таксама за памерлых, якіх носім у нашым сэрцы, за якіх молімся падчас сёлетніх выпамінак, каб яны дасягнулі радасці жыцця вечнага ў небе. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы дзяліліся з бліжнімі духоўнымі дарамі, атрыманымі ад Бога. Цябе просім. Слухай наш Пан. Божа, Ты ведаеш нашыя намеры. Ласкава выслухай просьбы, якія мы з даверам да Цябе ўзносім. Праз Христа, Пана нашага. Амен. Божа наш Ойче, просім, приймі гэты хлеб і віно, нашыя дары, плён працы рук людскіх і плоды землі. Божа наш Ойче, просім, приймі. Божа наш Ойче, просім, приймі. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костюлу. Боже милосердный Ойче, у Своей безмежной любови и добрыни Ты спаслал нам Твоего одинородного Сына. Дай, каб мы, поєднаныя з Ім, могли принести Тебе належную ахвяру праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серце. Узносим їх до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён узвышаны на крыжы ў сваёй бясконцай любові ахвяраваў за нас сябе самога. З яго прабітага боку праліліся кроў і вада,
Адтуль узялі пачатак сакраменты касцёла, каб усе людзі, прыцягнутыя да адкрытага сэрца збаўцы, з радасцю чэрпалі з крыніцаў збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, Вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця ў хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеяний по всім світі, удосконали його у любові разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу. І дозволь им убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, Ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Божа Ойча, всемогутный у єдності Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого.
Просім Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні наші, дапамажы нам у міласерднасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі исполнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое Твое владарство. владарство и моцы, хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, і будь ласкавы згодна з Твоєю волей, а дарить його супокоєм і єдністю, які живеш і владариш на віки вічні. Амен. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближньому знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, Які береш на себе грехи свету, а дари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Будешь прославленный, Иисус Христы, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься, Христе, зараз и навек, гости сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, гости сокрыты, Бога человек. Будешь прославленный, Иисус, Збавца наш, як ягню покорный в свой смертный час. Славься, Христе, зараз и навек, гости сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, гости сокрыты, Бога человек. Будешь прославленный, небесный хлеб, честь и поклонение отдаем Тебе. Славься, Христе, зараз и навек, гости сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, гости сокрыты, Бога человек. Будешь прославленный за Твой боский дар.
наш Отец Небесный, свету Владар, славься Христе, зараз и навек, густы сокрыт, Бога человек, славься Христе, зараз и навек, густы сокрыты, Бога человек. Езу, дай силы, веди до Отца мяне. Езу, дай силы, веди до Отца мяне. Каб окунуся я у Яго криницы, Амен. Амен. Езу, дай силы, веди до Отца мяне. Езу, дай силы, веди до Отца мяне. Каб окунуся я у Яго криницы, Амен. Амен. Езу, дай силы, веди до Отца мяне. Езу, дай силы, веди до Отца мяне. Каб окунуся я у Яго криницы, Амен. Амен. О, Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими, мой голос почуй, от згуби ратуй, и надею пошли. О, Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими, мой голос почуй, от згуби ратуй, и надею пошли. Молимся. Ойче ласкавый, мы приняли сакрамент Твоей любови. Покорно Тебя просим, как мы на земле были подобные до Христа и стали удельниками Ягоной хвалы у небе, які живе и владарить на веки вечные. Амен.
Дзякуй вялікі ўсім за супольную малітву. Пасля благаслаўлення адбудзецца выстаўленне на свяцейшае сакраменту. Памолімся літанне да сэрца Пана Езуса і таксама распачнем навенну перад урачыстасцю Маці Божай міласэрнасці. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. О Найсвятейша Гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам. Один в Троице Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Kyrie eleison. Chryste, paczuj nas. Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójca Jedyny Boże, serca Jezusa Syna Ojca Spradwiecznego, serce Jezusa w łonie Dziewy Maci Duchem Świętym stworzone, serce Jezusa ze Słowem Bożym istotno zjednane, serce Jezusa bezmierznej wieliczy, serce Jezusa świętynia Boga, serce Jezusa siedziba Najwyższego, serce Jezusa domie Bożej brama nieba, serce Jezusa palemnieюча wogniszczem miłości, serce Jezusa sprawiedliwości i lubowi skarbnicy, serce Jezusa доброты и любови полное, сердце Иисуса усих цнотов глубиня бездонная, сердце Иисуса усялякой хвалы наидостойнейшее, сердце Иисуса володар изъеднания усих сердцев, сердце Иисуса у яким усе скарби мудрости и умелости, серце Єзуса, у яким уся повнота Богства, серце Єзуса уподобання Айця Небесного, серце Єзуса, з повноти якого ми всі отримали, серце Єзуса, праха від вічних вишинів, серце Єзуса, терпливе і великої милосердності, серце Єзуса, щодре для усіх, хто до Тебе звертається, серце Єзуса, криниця життя і святості, серце Єзуса, умилостивлення за грехи наші, серце Єзуса, наповнене зневагами, серце Єзуса, злочинствами нашими змучене, серце Єзуса, послухмяне аж до смерті, серце Єзуса, дідой пробитое, серце Єзуса, криниця усялякого сутешення, серце Єзуса, життя і воскрешення наше, серце Єзуса, супокой і поєднання наше, серце Єзуса, живая ахвяра за грехи наші, серце Єзуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється, серце Єзуса, надія тих, хто у Тебе помирає, серце Єзуса, радость усіх святих,
Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Єзу тихий, покорный сердцем, учини сердце наше до Твоего подобными. Молимся, всемогутный вечный Боже, глянь на сердце наимилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тебе за нас грешных. Змилуйся над тими, кто просит Твоей милосердности, и даруй им у имя Сына Своего, Иисуса Христа, який с Тобой живе и владарить на веки вечные. О Єзу наймилейший, откупитель роду людского, глянь на тих, хто покорно схиляется до подножия Твоего алтара. Ми Твоя власність і Тобі належить хочем. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, каб ще більше з'єднатися з Тобою. Многие зовсім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавейший, и притули усіх до серця святого Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, каб як найхудшей вернулися яны у батьківський дом і не загинули від нестачі і голоду. Будь владаром для тих, хто помилково ці праз незгоду одлучився від Себе. Привези їх до пристанку правди, единства віри, каб хутко настала одна овчарня і один пастир. А дари костел Твой беспечною свободою, дай усім народам супокой і згоду. Учини, каб на всій землі від краю до краю один узносився голос. Хвала Божому серцу, праз якого прийшло для нас збавлення, Йому хвала і пошана навіки. Амен. День перший новенны до Мати Божией милосердности. О наихвалебнейшая королева и Мати милосердности, ведомая чудами в Острабрамском образе, витаю Тебе. Я падаю на колени перед Твоим святым образом. Покорно прошу Тебе, распали мое сердце любовью и выпроси мне ласку, вытрвание у служении Тебе и Твоему Сыну, Иисусу Христу. Каб з Твоєю допомогою я мог виконати волю Божию і досягнути вічного щастя. Маті милосердності, випроси мне так само у Своего Сына ласку, об якой я покорно і з довіром прошу у Його праз Твоє заступництво подчас гэтай новенны. Амен. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітаю, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты ми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Мати милосердности, молися за нас. О Пани моя, Святая Мария, Твою ласку и милосердности и Твоему особливому заступництву сегодня и каждый день, и в хвилину мою смерти я душу и тело свое доверяю, усе надеи и сутехи мои, усе смутки и тяжкости, житье и конец життя моего я Тебе доручаю. Каб праз Твои заслуги усе мои учинки были накированы на виконание воли Твоей и Твоего Сына. Амен. Эти величный сакрамент, ушануймо щиро все, тратить мод старое право, бо уже новый заповед, что нам розум не тлумачить, святло веры принясе, Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Давцу вечного святла. Амен.
Помолимся. Пане Боже, дай нам годно прославлять укрытого в найсвятейшем сакраменте Твоего Сына, який был забитый за нас, як ягня, каб мы могли оглядать Его в вечной хвале, який живее и володарить на веки вечные. Амен. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала. Ти найвищийший, ти найвищийший, ти найвищийший наш Бог. Тебе прославляем и псальмы спеваем, бо ти найвищийший наш Бог. Ти найвищийший, ти найвищийший, ти найвищийший наш Бог. Тебе прославляем и псальмы спеваем, бо ти найвищийший наш Бог. Ангел панський звестував Панні Марії і почерла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo
żywota Twego, Jezus, święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź nam obroną, niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.